Ён праляжаў у схованцы амаль 300 гадоў. Скарб, знойдзены вясковым школьнікам у Ганцавіцкім раёне, папоўніў фонд Пінскага музея беларускага палісі яшчэ 70 гадоў таму. І вось пасля некалькіх гадоў даследаванняў упершыню выйшаў з ценю, каб уразіць не толькі нумізматаў. Так атрымалася, што гэты скарб паспяхова перажыў вайну, і яго ён быў не разграблены і пацярпеў ад гэтай вайны, ад таго часу, што знаходзіўся падчас гэтых віхуры вельмі нязначна. Ёсць звесткі, што першапачаткова гэты скарб складаўся больш за 7000 адзінак. На сённяшні момант захавалася больш за 6400 манет. Адзін з самых буйных грашовых скарбаў, знойдзеных на тэрыторыі Беларусі. Амаль 6500 манет рознага намінала і месца чаканкі. Ад самага дробнага меднага солі да шведскага караля Карла X, да нашага срэбнага шасціграшовіка караля Сігізмунда III вазы. Каму належаў скарб, эквівалентны 2500 тагачасных злотых, невядома, але дакладна можна сцвярджаць, уладальнік зберажэнняў, шляхціч ці гандляр, быў чалавекам досыць заможным. За сабраны скарб, як сцвярджаюць у музеі, у другой палове 17 стагоддзя можна было набыць добры маёнтак. Калі трошку прызямліць гэтую суму, так, напрыклад, за 20-30 злотых можна было купіць на той час коня. За 20 злотых корову, свиня каштавала 8 злотых. А для таго ж, магчыма, я забыў сказаць, што ў гэтым скарбе змесцяцца манеты не толькі розных наміналаў, але розных дзяржаў. Напрыклад, як уже сказана, шведскія Прыбалтыкі, рыжскія, лівонскія, эльблёнскія, таксама нашыя Рэчы Паспалітай, свяшчэннай Рымскай імперыі. Убачыць медныя, срэбныя і зробленыя з медна-срэбнага сплаву, так званага белону, сярэднявечныя грошы наведвальнікам Пінскага музея можна будзе толькі да канца сакавіка. Нягледзячы на непрацяглы тэрмін экспанавання скарба, даследаванне яго гісторыі, ступені захаванасці і рэдкасці працягнецца і надалей. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».